Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай. Файнага дня і настрою. Вас вітае даследчык літаратуры Васіль Дранько-Майсюк І цудоўная тэатральная актрыса Алена Баярова. У нашым падкасці «Літаратурны вір» мы расказваем пра аднаго з самых папулярных беларускіх пісьменнікаў другой паловы 20-го стагоддзя Васіля Быкова. У мінулым выпуску мы гаварылі пра яго пасляваеннае выжыванне ў Гродна і першыя літаратурныя творы, якія Быкаў публікаваў у газеце «Гродзенская праўда», дзе ён у 1947 годзе працаваў стыль-рэдактарам і перакладчыкам. Наш герой дастаткова крытычна выказваўся пра свае дэбютныя апавяданні, называючы іх прапагандысцкімі рэчамі. Тым не менш ён адчуваў, што літаратура — гэта тое, чым бы ён бы хацеў прафесійна займацца. Нагадаем, што яшчэ падлеткам Васіль Быкаў, калі вучыўся ў віцебскай мастацкай вучэльні, марыў пра кар'еру жывапісца. Затым хацеў стаць скульптарам. Пасля вайны, жывучы ў Гродна, маляваў плакаты, пісаў шрыфты, аздабляў вітрыны і стэнды. І вось нарэшце, пасля доўгіх гадоў хістанняў і няўпэўненасцяў, наш герой канчаткова усвядоміў, што хоча займацца менавіта літаратурай. Але, як мы памятаем, у 49-м Васіля Быкава ізноў забіраюць у войска. На гэты раз ён служыць на Сахаліне, Курылах, Кунашыры, і толькі ў канцы 55-го змог канчаткова вярнуцца ў Гродна. Як жа яго сустрэў горад? Не вельмі гасцінна. Першыя 3 гады разам з жонкай і дзецьмі ён туляецца па чужых кватэрах, хоча ізноў уладкавацца ў газету «Гродзенская праўда», але новы галоўны рэдактар не спяшаецца яго браць на работу. Толькі праз год Быкаў змог з вялікімі цяжкасцямі уладкавацца на пасаду стыль-рэдактара. Акрамя стылі-рэдактарства, Васіль Быкаў у 60-м становіцца літкансультантам, але аплата здзельная, плаціць толькі за адказы аўтарам. Асноўны занятак – вычытыванне стужак інфармацыйных агенцтваў, праўка тэкстаў, перакладу з беларускай на рускую мову і наадварот. Паводле словаў Быкава, працуючы ў сакратарыяце, я змушаны быў правіць беларускія тэксты паводле таго слоўніка, які меў пад рукой, хаця часцяком мая беларуская натура працівілася моўнаму гвалту. Успаміналіся маміны словы і выразы, якія былі іншыя, нават другой прыроды. Але ж іх на газетную старонку не ўставіш, іх выкрасліць карэктар, перад якім на стале ляжыць моўны закон у выглядзе таго ж слоўніка акадэміка Кандрата Крапівы, адзначанага дзяржаўнай прэміяй СССР. Акрамя дакучлівых перакладаў, займаўся таксама Быкаў і журналістыкай. Наш герой, сумленна выконваючы заданні Гродзенскай праўды, пісаў такія неабходныя нарысы, як «Лжэкалхознікі», «Сцеклавары», «Верны путь», «Вялікі сын вялікага народа». І прыкладна ў гэты ж час Васіль Быкаў зазнаў свой першы сапраўдны літаратурны поспех. Вы слухаеце падкаст «Літаратурны вір», прысвечаны жыццю і творчасці Васіля Быкава. Подписывайтесь на нас, падтрымлівайце, ставьте падабайкі, а мы паговорым пра тое, колькі падабаек беларускія крытыкі паставілі першаму паспяховаму твору нашага героя. У 1956 годзе ў кастрычніцкім нумары часопіса «Маладосць» было надрукавана новае апавяданне пісьменніка «Страта». У гэтай баявічнай гісторыі, якая была напісаная зімой 56-го, малады неабстрэлены салдат, узброіўшыся кулямётам, здолеў Негорый Зарэмба адбіць атаку нацыстаў. Усё здаецца добра, але... Але гібель таварыша атручвае радасць ад гераічнага ўчынку. Нешта цяжкае і душнае навалілася на героя. Зацяла дыханне, ён апусціўся на пыльны ўскраек дарогі і абхапіў рукамі кулямёт. Так баец сядзеў доўга і не чуў, што рабілася наўкола. Быкаву было важна паказаць, што які подзвіг ты не здзейсніў, пачуццё страты пераможа. І пад вечным і прыгнётам ты і будзеш пражываць всю сваю бытнасць. Владзімір Юрэвіч у артыкуле «Маладыя пісьменнікі Гродзеншчыны» пісаў: Безумоўна, парадуюць чытача і апавяданні Васіля Быкава.
Яго імя пачало зусім нядаўна з'яўляцца на старонках рэспубліканскіх газет і часопісаў, звярнуўшы адразу ўвагу непасрэднасцю назіранняў, імкненнем да глыбокага пранікнення ў вобразы, уменне будаваць напружаны сюжэт і лёгкай апавядальнай манеры пісьма. Пачуццём высокага савецкага патрыятызма працякнута апавяданне «Страта» аб першым баявым хрышчэнні маладога байца Матускі, аб гераічным подвігу кулямётчыка Галкіна, які праявіў у баі кемлівасць і адвагу і загінуў смерцю героя дзеля тактычнага поспеху свайго падраздзялення. Васіль Быкаў не пайшоў лёгкай дарогай апісання подзвігу, а пастараўся зазірнуць у глыбіню душы савецкіх воінаў, паказаць іх перажыванні ў самыя напружаныя моманты ваеннага жыцця і гэтым забяспечыў сабе творчую удачу. На старонках галоўнага літаратурнага беларускага часопіса «Полымя» Быкава упершыню пахвалілі. Упершыню сталічная прэса звярнула ўвагу на нашага героя. Але Быкава радавала не толькі гэта. А што яшчэ? Менавіта ў «Страце» ён адчуваў, што пачынае пазбаўляцца ад соцрэалістычных штампаў, якіх хапала ў яго ранніх апавяданнях, і паціху пачынае адчуваць творчую свабоду. Можна было б падумаць, што пасля «Страты» Васіль Быкаў пачне пісаць адно толькі ваенную прозу. Але гэта быў для яго час творчых эксперыментаў. І наступную сваю рэч ён напісаў у жанры гумарэскі. На старонках 23-го снежаньскага нумара «Вожыка» з'яўляецца вельмі своеасаблівы твор Васіля Быкава «Дапякло». Браточкі, сакратары, начальнікі, старшыні, што ж гэта робіцца? 2 гады кіраваў, стараўся, гаспадарку ладзіў, а тут... Не, вы не падумайце благога, я не супраць крытыкі. Калі, скажам, наш першы сакратар крытыкуе, дык яно аж прыемна. Сядзіш у блакнот, тую крытыку упісваеш, а на цябе суседзі падзіраюць, здаецца, зайздросцяць нават. Скончыць сакратара, ты гэтак будзе спраўлена, памыліліся, і ўсё ж добра. Але тут... Хто мог падумаць, што ўсё пачнецца, калі да нас з'явіцца гэты газетчык з раёна? Прывітанне, старшыня. Як справы з уборкай? Добра, справы з уборкай. Пасеялі, жнём. О, дык можа артыкульчык напішыце пра вашыя поспехі. Артыкульчык? Ды што ж я пісец які? Вунь Паўлюк ідзе, 10-годку скончыў, на ферме працуе, хай ён вам напіша. Як скажаце. Я хутка забыўся і на газетчык, і на Паўлюка. Але вось неўзабаве даходзяць размовы пра нейкі артыкул. Старшыня мала патрабуе ад механізатараў, якія робяць брак. І подпіс? Павел Апенька! Паўлюк, 10-класнік, не Паўлюк, ты, а Паўлік Марозаў, самы сапраўдны. Што, корэспандэнт, можа і вправду напішаш? А праз пару тыдняў новы артыкул. Старой Барысісе не аказваецца дапамога, няма дроў, дзіравая страха... І подпіс? Павел Апенька! От жа гад, прывезлі мы гэтай Барысісе дроў, залапілі страху. А ў калгасе новы шлях засмечаныя ямы, сапсаваныя сіласарэзкі. І подпіс? Павел Апенька! Ці ты з глузду з'ехаў, хлопец? Не забывай, пакуль я над табою начальнік, ты пад лаўкаю поўзаў, а я на франтах ваяваў. А яго, гэтага Паўлюка, праз які час забралі на кіруючую пасаду. Як пачало цяпер на мяне сыпацца з розных бакоў, і ўсё за подпісам Павел Апенька! Павел Апенька! Таварышочкі, абараніце ад Паўлюка, не дайце загубіць чалавека. У гэтай гумарэсцы Васіль Быкаў цудоўна паказаў, што даносы нікуды не зніклі, і можна нават сказаць, нягледзячы на хрушчоўскую адлігу, квітнелі з новай сілай. Быкаў другой паловы 50-х не баяўся выяўляць перагібы і перакосы, якія заставаліся панаваць у савецкай рэальнасці. У гэты час ён стварыў нямала файных гумарэсак, дзе дастаткова смела выказваўся пра нашу сістэму. Апавяданне «Тупое пяро» яскравы таму прыклад. Быкаў напісаў тут пра тое, як савецкія рэдактары могуць скалечыць твор пачынаючага аўтара. Галоўны герой, крыху наіўны вясковы настаўнік беларускай мовы, аднойчы ў абласной газеце прачытаў нарыс пра даярак і натхніўся.
Добрыя былі даяркі, працавітыя, сумленныя. Навялі яны мяне на развагу пра нашага пастуха, чалавека дбайнага. Абдумаў усё і засеў пісаць для газеты. Я быў выкладчыкам беларускай мовы і хацеў напісаць свой твор выдатна. І калі мой допіс знік у паштовай скрынцы, дык столькі радасці свяцілася на маім твары, што гаспадара, у якога я кватараваў, узнікла пытанне. І ў каго з вясковых прыгажунь ты закахаўся? Цяпер я штодня хапаўся за свежы нумар раёнкі. Маланкавым позіркам прабягаў па старонках, а праз момант ужо без цікавасці разглядаў незнаёмыя прозвішчы шчаслівых аўтараў. Аднойчы давялося мне трапіць у райцэнтр. Уладкаваўшы школьныя справы, накіраваўся ў рэдакцыю. На парозе стаяў худы, жоўты чалавек. Абыякава выслухаў і сказаў зайсці ў рэдакцыю, там са мной разбяруцца. Зайшоў. За сталом сядзеў здагадлівы хлопец. Я толькі пачаў гаварыць, а ён... Калгасны пастух? Палез у стол. Калгасны пастух. Перавярнуў паперы ў адной скрынцы. Калгасны пастух. У другой, у трэцяй, у чацвёртай. Калгасны пастух, калгасны пастух, калгасны пастух. Дзе ж гэты калгасны пастух? І нарэшце недзе з самага дна выцяг мой допіс. Пачаў чытаць, і ў гэты ж імгненне яго рука з ручкай мільганула ў паветры, і я ледзь не крыкнуў. Тупое спісанае пяро крамзанула старонку, і сіняя крывая лінія закрэсліла цэлы радок у лепшым маім абзацы. Потым гэткая ж лінія знішчыла кавалак у маёй пакутах народжанай думкі ў наступным радку. Затым яшчэ, і яшчэ, і яшчэ. Толькі аўтарскі подпіс застаўся некранутым. Што вы робіце? Гэта толькі беглая праўка. Вось рэдактар той правіць, як мае быць. Тым часам вярнуўся худы жоўты чалавек. Дайце мне допіс гэтага аўтара. Узорны калгасны пастух. Прозвішча пастуха пераблытана. Пераблытана? Замест 180 кароў у артыкуле было 18. 18? І толькі маё прозвішча напісана без памылак. Без памылак? Без памылак, без памылак, без памылак! Увечары прыходзіў сварыцца загадчык фермы. Уначы сніліся каровы з нямым папрокам у вачах. І толькі гаспадар кватэры сказаў: «Няўдалае каханне ў маладосці праходзіць без шкоды для здароўя». Колькі ж у мяне было такіх рэдактараў без шкоды для здароўя. На жаль, гумарысцкі Васіля Быкова асаблівай увагай у крытыкі не карысталіся. Той же Владимир Юревич про тупое пяро сказаў мімаходзь. Ну, апавяданне «Тупое пяро» напісана ў фельетонным плане і сведчыць аб наяўнасці ў маладога пісьменніка сатырычнага таленту. І калі да Быкова гумарыста ставяцца, мякка кажучы, спакойна, а такія крытыкі, як Дмітрый Бугаёў, называюць падобныя творы пісьменніка не вельмі смешнымі гумарэскамі, створанымі на аснове выпадковых здарэнняў, то згаданае ўжо намі апавяданне «Страта» прынесла нашаму герою першую вядомасць. Праз невялікі час «Страта» выйшла ў маскоўскім часопісе «Савецкі воін», і гэта быў першы пераклад Васіля Быкова на рускую мову, і гэта быў праўдзівы поспех. А праз 3 гады, у чацвер, 22 студзеня 1959-го, наш герой, сябра Саюза пісьменнікаў, рэкамендацыі яму даюць Міхась Васілёк, Іван Мелеш і Аляксей Карпюк. А ў 60-м у Быкова выходзяць 2 кнігі: зборнік гумарэсак «Ход канём», на які мала хто тады звярнуў увагі, бо, нагадаю, для крытыкаў гэтыя творы былі прыкметна слабейшымі, і «Жураўліны крык», які адразу зрабіў Васіля Быкова новай зоркай айчыннай літаратуры. Праўда, выхад «Жураўлінага крыку» быў ой які няпросты. Сам пісьменнік пра гэта ўспамінаў так:
Маю першую кнігу «Жураўліны крык» ніяк не хацелі друкаваць. Там усе 6 герояў паміраюць. Мне казалі: Ну што ж у вас усе, хто ваяваў, загінулі? Ну загінулі ж толькі 20 мільёнаў, ну астатнія ж выжылі. Вось логіка, вось узровень разумення мастацкай літаратуры. Як сведчыў рэдактар кнігі Владзімір Дамашевіч, падчас падрыхтоўкі «Жураўлінага крыку» ў дзяржвыдавецтве БССР літаратурны крытык Васіль Бурносаў, пра якога хадзіла калючая эпіграма, што для даносаў і разносаў ёсць у нас Васіль Бурносаў, у закрытай выдавецкай рэцэнзіі адразу насцярожана прыняў расстаноўку сіл у аповесці. Загадчык рэдакцыі прозы і паэзіі Мікола Татур, каб выратаваць кнігу, аддаў рукапіс на рэцэнзію Янку Брылю, які высока ацаніў твор. Дык вось, дзякуючы спрыянню сяброў і ў першую чаргу Янкі Брыля кніга выйшла. 60-й год. 60-й год, Быкаву 36. Эх, каб яшчэ з Гродна ў Мінск перабрацца. Але ўсяго жадаць адначасова нельга. Ну, нельга дык нельга. «Жураўліны крык» зрабіў Васіля Быкава новай зоркай беларускай літаратуры. Згаданы ўжо крытык Дмітрый Бугаёў пісаў: Калі заходзіць гутарка пра маладую беларускую прозу, дык непазбежна называецца імя Васіля Быкава, бясспрэчна таленавітага празаіка. Ведаючы вайну не па кніжках і газетах, нават не па жывых успамінах яе ўдзельнікаў, Васіль Быкаў нідзе не здраджвае суровай праўдзе жыцця. У гэтым сэнсе аповесць «Жураўліны крык» блізкая па ўнутранаму гучанню жывым і мёртвым Канстанціна Сіманава. Быкаў часта ездзіць з выступамі па мястэчках і гарадах Беларусі. У яго з'яўляюцца прыхільнікі і, што самае важнае, прыхільніцы. Журналісты, чаго раней зусім не бывала, бяруць у яго інтэрв'ю. Поспех «Жураўлінага крыку» вызначыў ваш далейшы стыль? Так. Які павінен быць сюжэт? Сюжэт павінен быць вывераны да драбніцы. Фабула? Фабула як сціснутая пружына. Пісьмо? Пісьмо сухое, дакладнае, пазбаўленае сантыментаў, ніякага шматслоўнага апісальніцтва, якога хапае ў нашай літаратуры. Вы лічыце нашу літаратуру шматслоўна-апісальніцкай? Вам не хапае, можа быць, яшчэ і інтэлектуальнага рамана? А вам хапае? Вам усім хапае? Ну пагадзіцеся, што працаваць з традыцыйным матэрыялам сялянскай вёскі непараўнальна лягчэй. Таму там суцэльныя поспехі ад Лупцякова да Мележа у выяўленні мужыка недарэкі і кулака ліхвяра. Але дзе інтэлектуальны раман, які даўно ўжо квітнее на захадзе? Дзе інтэлектуальны раман? Яго няма ў нас. Прыблізна такія думкі ў той час выказваў Васіль Быкаў у прыватных размовах і лістах да Алеся Адамовіча. Адамовіч падтрымліваў нашага героя, але не ўсім падабаліся падобныя дзёрзкія выказванні. Першыя крытычныя шпількі ў бок Быкава пачалі з'яўляцца яшчэ на пачатку 60-х. Напрыклад, сумна вядомы крытык артадокс Нічыпар Пашкевіч на старонках газеты «Літаратура і мастацтва» за 27 чэрвеня 61-га пісаў: На маю думку, крытыка наша, сказаўшы многа справядлівых слоў пахвалу Васілю Быкаву, як даволі сталаму аўтару бытавога і псіхалагічнага каларыту, не сказала самага галоўнага і важнага для далейшага творчага лёсу пісьменніка, што яму яшчэ не далося многае з рэалістычных прынцыпаў тыпізацыі жыцця, пра небяспеку прыземленасці, незавершанасці мастацкай карціны, а часам і натуралістычнасці ў той яе форме, калі факты выходзяць пад улады пісьменніка. У аповесці загучалі надрыўныя ноты, якія часам ствараюць адчуванне асуджанасці герояў перад воляй лёсу. Іх жыццё і мужныя ўчынкі не ўспрымаюцца ў перспектыве ўсеагульнай барацьбы. Пісьменнік як бы абразае ніці, што звязваюць групу ўзятых ім для псіхалагічных назіранняў людзей з усёй арміяй. Дарэчы, пра самога Нічыпара Пашкевіча і пра тыя прычыны, якія прымусілі яго напісаць гэтую рэцэнзію, ёсць цікавыя сведчанні самога Васіля Быкава. У сваёй кнізе ўспамінаў «Доўгая дарога дамоў» Быкаў адзначаў: У Мінск на пасаду галоўнага рэдактара Ліма прыехаў з вышэйшай партыйнай школы партыйны журналіст Нічыпар Пашкевіч. Натуральна, яму карцела праявіць сябе, засведчыць партыйную хэнць, пераацаніць да яго ацэненае.
Штосьці не задавальняла яго ў апошняй аповесці Янкі Брыля, але Брыль ужо быў лаўрэатам сталінскай прэміі. Зноў жа нядаўна выдаў звонкагалосы нарыс «Сэрца камуніста». Мабыць, на ролю для хлопчыка для біцця Янка Брыль мала падыходзіў. Затое цалкам пасаваў для гэтай ролі малады празаік з Гродна Васіль Быкаў. І хутка ў Ліме з'явіўся праграмны на цэлы разварот артыкул пад красамоўнай назвай «Героі ці ахвяры лёсу». Пытанне ў загалоўку стаяла чыста рытарычнае. Яшчэ не пачаўшы чытаць, можна было зразумець, што аўтар аповесцяў ёлупень і недарэка, а ягоныя героі ахвяры і слюнчае, з якіх ні ў якім разе нельга браць прыклад. А калі яны створаны не для прыкладу, дык чаму ж у іх можна навучыцца? Чаму не відно адкрытага аўтарскага асуджэння ягоных персанажаў ды іхных учынкаў? А вось яшчэ адзін крытык-соцрэаліст Іван Кудраўцаў у артыкуле «Творчыя заваёвы і страты», прысвечаны кнізе «Жураўліны крык», які быў змешчаны ў ліпенскім нумары «Полымя» за 60-й год, пісаў: «Трэба кінуць Васілю Быкаву і такі папрок. У 10 з 11 змешчаных у зборніку апавяданняў на ваенную тэму героі гінуць. Смерць як бы стаіць у цэнтры ўвагі аўтара. Чытаеш 7, 8, 10 апавяданне і чакаеш, што хто-небудзь з асноўных герояў загіне. Ведаючы, што гэта абавязкова здарыцца, што гэта зрабілася некай манерай пісьменніка, міжволі перастаеш хвалявацца за лёс герояў. Ці патрэбнае гэтае дакучнае нанізыванне смерці на смерць? Ці не прыводзіць такі паказ да аднастайнасці, да пэўнага шаблону? Быкаў пра ўсё гэта Алесю Адамовічу казаў: «Нам патрэбен аптымізм цераз край. На мяне кажуць песіміст, але дзе ж той аптымізм? Хіба толькі ў велічных планах?» Адамовіч, вядома ж, падтрымліваў сябра і казаў яму: «Ты ўсё правільна напісаў, трэба было яшчэ больш злосна і ні ў якім разе не саступай». Тое, што для забытага сёння крытыка Івана Кудраўцава было аднастайнасцю і шаблонам, для Быкава сталася выратаваннем ад моцных абдымкаў соцрэалізма. У лісце да Еўдакіі Лось ён пісаў: «Ну, але для мяне цяпер стала, што колечы ясна. Болей ружавата-благачынных апавяданняў я пісаць не буду. Чорт з імі, з рэдактарамі і крытыкамі. Хай робяць, што хочуць. А пісаць буду па-свойму. Некаторая частка нашых крытыкаў уяўляецца мне нібыта тыя аўчаркі з немцаў, з якімі яны вылоўлівалі партызан. Мне здаецца, што наша крытыка – гэта самае ганебнае, што ёсць у сучаснай нашай літаратуры». Пісаць па-свойму, без соцрэалістычнай дагматыкі. Вось асноўная мара Васіля Быкава ў канцы 50-х, пачатку 60-х гадоў. Вы слухаеце падкаст «Літаратурны вір», у якім Васіль Быкаў параўноўвае нашых крытыкаў з нацысцкімі аўчаркамі. Падпісвайцеся на нас, падтрымлівайце, а мы працягваем. Так, Васіль Быкаў імкнуўся пісаць без соцрэалістычнай дагматыкі, але сам соцрэалізм нікуды не знік. І ў беларускай літаратуры, і ў літаратурах іншых рэспублік Савецкага Саюза хапала твораў пра шчаслівых калгаснікаў і мужных партызан, мудрых партыйных работнікаў і смелых памежнікаў, дружных піянераў і апантаных кукурузаводаў, выдатны рабочы клас і не меней выдатных вучоных ядзершчыкаў. Васіль Быкаў быў адзін з нямногіх нашых літаратараў, хто стараўся выйсці з-пад такога абсягу тэм і вобразаў. Ён захапляўся Альберам Камю і Міхасём Зарэцкім, Сартрам і Платонам Галавачом. Наш герой напраўду марыў пра тое, каб у нас нарэшце запанаваў інтэлектуальны раман. Спыняцца на дасягнутым не хацеў. З сабой, нягледзячы на поспех жураўлінага крыку, быў незадаволены. Да літаратурнага асяроддзя ставіўся скептычна. І зноў жа ў лісце да Еўдакіі Лось са скрухай казаў: «Усё сваё надрукаванае я не чытаю, няма сіл сябе прымусіць, бо ўзненавідзіш сябе і болей не возьмеш у рукі пяро. Сваёй беларускай прозы чытаць немагчыма, нават найлепшых, напрыклад, Шамякіна. Тое, што яшчэ учора вабіла, сёння ўжо шэрая надзённасць. Ды і ў заўтрашнім не відно нічога сапраўды вартага прац, пакут, натхнення. Наш дух і наш час лепей за ўсіх выказвае Рэмарк. Трошкі сумнавата прызнаць тое.
Нашы ж літаратары, многія ў параўнанні з ім, рэмаркам, проста лакеі ў банкірскім доме. У тым ліку і я, ад чаго пакутую, кідаюся, не знаходжу і зноў пакутую. Але праз год, нягледзячы на такія пакутлівыя настроі, Васіль Быкаў стварае праўдзівы шэдэўр, аповесць «Адну ноч», якая затым дала назву яго кнізе 1965 года. Гэта быў клаўстрафобна напружаны трылер, у якім савецкі жаўнер Іван Валока апынуўся адной ноччу ў заваленым падвале разам з нямецкім салдатам Фрыцам Хагеманам. Пасля спробаў адзін аднаго знішчыць, героі разумеюць, каб выжыць, трэба дзейнічаць разам. Гэта была трагедыя простага беларуса, які адчуваў, што застрэліць гэтага немца не зможа. Як было страляць, калі за гэтую ноч між імі рушылася нянавісць, калі ў варожым мундзіры з'явіўся перад ім чалавек, які ставіўся да яго не як вораг, а як сябра. Але ж напалоханы сістэмай Валока забівае немца, забівае, калі яны вызваляюцца з падвала. А ён і сам не разумее, чаму так зрабіў. Сам не разумее, як цяпер жыць. Гэтая ноч, адна ноч змяніла яго. Вось што пісаў пра гэтую смелую аповесць яшчэ адзін крытык-артадокс Якаў Герцовіч. Вельмі шкада, што ў кнізе ёсць твор, у якім не пазнаеш творчай манеры В. Быкава. Апавяданне «Адна ноч» ніяк не залічыш у творчы актыў пісьменніка, бо тут і сітуацыя надуманая, і герой выглядае дзіўна і недарэчна. Уявіце сабе, што ў час вулічных баёў у адным падвале апынуліся савецкі салдат Іван Валока і фашысцкі яфрэйтар Фрыц Хагеман. Замураваныя ў падвале праціўнікі больш не думаюць аб далейшай барацьбе. Пачалося перамір'е, якое неўзабаве ператворыцца ў братанне. Няма больш ні фашыста, ні антыфашыста, а ёсць два пакутнікі, якія спачуваюць адзін аднаму, забываюць пра ранейшую варожасць. Іван Валока лічыць і сябе, і фашысцкага яфрэйтара ахвярамі адной і той жа неўсвядомленай да канца несправядлівасці, што толькі ўзмацняе фальшывае гучанне гэтага выпадковага для В. Быкава апавядання. Крытык жа Павел Дзюбайла, наадварот, выступіў абаронцам. Васіль Быкаў здолеў ярка намаляваць абставіны бою, псіхалагічна вельмі дакладна паказаць перамены і нюансы ў адносінах паміж варожымі салдатамі, якія толькі што гатовыя былі знішчыць адзін аднаго, а аказаўшыся ў пастцы, убачылі сябе простымі людзьмі працы. Быкаў прыйшоў да сваёй творчай сталасці. Яна абяцае новыя творы, творы глыбокай думкі, шырокіх абагульненняў, жывых, шматгранных характараў. Васіль Быкаў здолеў ярка намаляваць абставіны бою, псіхалагічна вельмі дакладна паказаць перамены і нюансы ў адносінах паміж варожымі салдатамі, якія толькі што гатовыя былі знішчыць адзін аднаго, а аказаўшыся ў пастцы, убачылі сябе простымі людзьмі працы. Быкаў прыйшоў да сваёй творчай сталасці. Яна абяцае новыя творы, творы глыбокай думкі, шырокіх абагульненняў, жывых, шматгранных характараў. У гэты ж час, адказваючы на пытанне анкеты часопіса «Вопросы літаратуры», як ён разумее свой пісьменніцкі абавязак, Васіль Быкаў пісаў: «Мой галоўны абавязак – выкрыццё зла ва ўсіх яго формах». Васіль Быкаў, адчуваючы падтрымку сяброў, не звяртаючы ўвагі на крытычныя шпількі Герцовічаў, Пашкевічаў, вырашыў паказаць, што найбольш страшнае зло неслі не толькі акупанты, але і сваё камандаванне, уласнае начальства. У 1965 ён стварае адзін з найбольш знакавых сваіх твораў «Аповесць мёртвым не баліць». Паводле словаў нашага героя, Я хацеў паказаць д'ябала асабіста Сахно, які падчас кіраваградскай аперацыі нішчыць сваіх жа падначаленых. Простыя салдаты тут бязвольныя ахвяры не толькі жорсткасці Сахно, але і бесчалавечнасці іншых савецкіх камандзіраў.
Аповесць «Мёртвым не болить» обурила маршала Конева, які сказаў: «Негодяй! Что ж он делает? Ведь Кировоградская операция у меня одна из лучших». А ў аўторак, 1 лютага 1966 ў «Звяздзе» выходзіць артыкул ужо вядомага нам Якова Герцовіча «Дзвюх праўд не бывае». Насцяроджвае матыў асуджанасці, які даволі часта прарываецца ў аповесці. Нельга заўважаць толькі прыватнасці. Нельга. Нельга заўважаць толькі недахопы ў арганізацыі асобных баявых аперацый і не бачыць агульнай карціны вайны. Нельга. Не думаю, што такая аповесць будзе спрыяць правільнаму ідэйнаму выхаванню чытачоў. Не думаем, І мы не думаем. А далей болей. Я праводзіў да кватэры свайго сябра, гісторыка Барыса Клейна. Раптам перад намі з'явіліся двое. Спярша мы не зразумелі, чаму яны пераградзілі дарогу, як тут жа атрымалі па твары. Я здушана крыкнуў і зноў атрымалі. Адзін наблізіўся ў шчыльную, але замест таго, каб ударыць, ціха сказаў: «Даруй, Васіль, за ўсё, што перанёс, за ворагам нанесеныя раны». Пачынаецца новы, вельмі драматычны перыяд жыцця Васіля Быкава. Час, калі яго хацелі зламаць не фізічна, а маральна. Ператварыць у свайго паслухмянага, цалкам прыручанага літаратурнага працаўніка, які зробіць усё, што яму скажуць. Ці атрымалася ў іх гэта зрабіць? Як перажываў наш герой гэты няпросты час? Пра ўсё гэта даведаемся ў фінальнай серыі, прысвечанай жыццю і творчасці Васіля Быкава. А мы надоўга не развітваемся з вамі. Падтрымлівайце нас, стаўце падабайкі. Літаратурны вір – гэта займальныя, вострасюжэтныя гісторыі пра нашых лепшых творцаў, гісторыі, якія актуальныя ва ўсе часы. З вамі быў даследчык літаратуры і рэжысёр Васіль Дранько-Майсюк І цудоўная актрыса Алена Баярова. Да пабачэння. Самага файнага вам настрою. Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай.